Каю! Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Вялікі чых. Толькі паглядзіце, Покайо, Пата і Слоня будуюць вежу. Яны кладуць кубікі па чарзе. Усім добры дзень. Вітаю! Здаецца, яна можа ўпасці. Прабачце. Атрымалася, Покайо. А цяпер чарга Пата. Ужо была чарга Покайо і чарга Пата. Тады чыя чарга будзе зараз? Хто з вас падкажа Покайо, чыя чарга будзе зараз? Слоні! Чарга слоні! О, не. Гэта быў неблагі чых, праўда? Вось так. Проста пабудуйце новую вежу. Малайчына, Пата. А цяпер чарга Слоні. Слоня? О, не. Яна што, зараз выбухне? Ха-ха-ха, непрыемна. Згодны. Можна паспрабаваць нанова. Ну вось. А цяпер Пата? Пата! Пата! Цікава, куды ён падзеўся? Бачыш, Пата, Покайо? Пата! Вы знайшлі яго. Малайцы. Наступная спроба, так? Давай, Пата. Пата!
О, не, бедный Пата. Ён у парадку? О, Пата, не трэба так квакаць. Але, Пата, слоня ж ненаўмысна чхала. Людзі і сланы не могуць нічога зрабіць з чханнем, так проста здараецца. Думаю, Пакаё спрабуе дапамагчы. Вельмі міла з твайго боку, Пакаё. Здаецца, слоні трохі нядобра. Можа, слоня ўвогуле заслабая, каб гуляць? Дайце падумаць. Калі слоні нядобра, дзе яна мусіць быць? Хто з вас падкажа Пакаё, куды пайсці слоні, каб паправіцца? У ложак. Так, слоні лепш пайсці ў ложак. Калі нехта прастыў, яму трэба адпачываць. Напэўна, слоні стане лепей, калі яна паспіць. Так, цяпер можна будаваць вежу, і чыхі яе не разбураць. О, не, здаецца, цяпер прастыў Пата. Асцярожна! Ну, тады бывайце. Да сустрэчы. Шчыра дзякуем клубу кемлівых дзетак Жэўжык, Валеру Мяцельскаму, Сергею Адзянцу, Лявону Спірыдонаву, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы Яліне Ваяйковым, Віту, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.